Акрамя мер прафілактыкі, якія наведвальнікі спартыўных клубаў і залаў выконваюць самастойна, найперш пра чысціню і належныя санітарна-гігіенічныя умовы клапоціцца адміністрацыя. У гэтым зале вільготная уборка праводзіцца 2 разы на дзень з выкарыстаннем дэзінфекцыйных сродкаў. Ёсць і санітарныя гадзіны. На працягу дня памяшканне праветрываецца, а пры неабходнасці праводзіцца дадатковая апрацоўка спартыўнага інвентара. Люди стали ходить, конечно, меньше, но постоянно посетители ходят, продолжают ходить. Вообще люди, которые сюда ходят, естественно, они следят за своим здоровьем, они обрабатывают каждый раз руки, тренажеры, инвентарь. Каждый раз, когда они занимаются, они обрабатывают антисептическим средством. Да, чисто, все отлично. Я сюда хожу уже 2 года. Мне здесь нравится. Для меня тренировки – это неотъемлемая часть моей жизни, то есть это мое настроение. Сярод наведвальнікаў гэтага клуба ёсць як прафесійныя спартсмены, так і навічкі. Да апрацоўкі рук антысептыкам усе ставяцца адказна, да дадатковай дэзінфекцыі спартыўнага інвентара з разуменнем. Я пришла сюда целенаправленно, знаю, что здесь соблюдаются все правила эпидемиологии, которые нужны. Ну, конечно, перед началом я всегда мою руки, обрабатываю антисептиком руки, потому что в туалетах они стоят. Дополнительно инвентарь не обрабатываю, потому что здесь это делают тренера. Увогуле для прафесіяналаў клопат пра здароўе і фізічнае практыкаванне безумоўна лад жыцця. І тыя, хто наведвае клуб нядаўна, у трэніроўках бачаць магчымасць добрага самаадчування і ўмацавання імунітэту. Когда ты занимаешься, то есть иммунитет в любом случае укрепляется, организм более выносливый к разным вирусам, то есть это однозначно. Потому что, честно, даже не помню, когда последний раз болел. У фітнес-клубы людзі прыходзяць за прыгажосцю і здароўем. Задача адміністрацыі клуба стварыць камфортныя і, галоўнае, бяспечныя умовы для сваіх наведвальнікаў. Да ўборкі памяшканняў, якая дбайна праводзіцца ў цэнтры, у любы перыяд у месцы рэгістрацыі, санітарных памяшканнях і непасрэдна ў трэнажорным зале для карыстання наведвальнікаў прадстаўлены антысептычныя сродкі. Несмотря на то, что мы предпринимаем все меры, да, мы не против и даже за то, чтобы каждый клиент смог сам воспользоваться при желании этими средствами и при необходимости, если надо будет обработать инвентарь перед подходами, перед тренировкой, это спокойно можно сделать, все в доступе. Дадатковыя прафілактычныя меры уведзены і ў спа-салонах, сродкі індывідуальнай бяспекі, маскі і пяльчаткі для персанала ў найбольш кантактных зонах. Уборка з выкарыстаннем сродкаў дэзінфекцыі паводле графіка. Непасрэдна перад прыходам першых кліентаў апрацоўка паверхняў дадаткова на працягу дня. І арганізацыя плыняў наведвальнікаў з улікам рэкамендаванай прасторы для кожнага. Первое, что мы глобально ввели в нашу систему работы, это система записи. При общей вместительности СПА 40-50 человек на данный момент мы записываем на одно время 15 человек. Это помогает нам ограничить одновременное пребывание людей в СПА. И спасибо нашим гостям и персоналу, мы очень быстро перестроились и работаем без всяких проблем. Клопат пра прыгажосць і здароўе, справа, у якой могуць дапамагчы фітнес-клубы і спа-салоны. Наведваць іх ці не ў перыяд эпідэміялагічнай нестабільнасці выбар асабісты. У любым выпадку неабходна прааналізаваць суадносіны шкоды і карысці персанальна для сябе. А калі вы толькі распачынаеце займацца фізкультурай, неабходна атрымаць кансультацыю ўрача. Вераніка Якавец, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».